Расійскія дроны ў польскім небе ў ноч на 10 верасня падчас атакі на Украіну паветраную прастору Польшчы парушылі 19 разоў. Пры гэтым упершыню беспілотнікі прыляцелі наўпрост з тэрыторыі Беларусі. Некаторыя з дрона ўдалося збіць, абломкі аднаго з апаратаў патрапілі ў жылы дом. Ніхто не пацярпеў. Уначы ў краіне часова не працавалі некалькі аэрапортаў, у тым ліку у Варшаве. Што вядома на гэты момант, Вітаў Ціўчык. Сітуацыя, якой раней ніколі не было. Уначы расійскія дроны ўварваліся ў польскую паветраную прастору. Улады гавораць пра 19 зафіксаваных парушэнняў. Гэта беспрэцэдэнтны момант у гісторыі Паўночна-Атлантычнага альянсу, а таксама ў найноўшай гісторыі Польшчы. Гэта сапраўды выключная дронавая атака. У Люблінскім ваяводстве ў вёсцы Вырыкі абломкі дрона патрапілі ў жылы дом. На шчасце, ніхто не пацярпеў. А ў вёсцы Вогань беспілотнік разбіўся на полі недалёка ад забудовы. 200 метраў бракавала, і невядома, што было б зусім даробкам майго жыцця і з жыццём маёй сям'і. Гэта страшны досвед. Быццам вайна ўжо сёння распачалася. Агулам на Любліншчыне знайшлі яшчэ 5 дронаў і рэшткі снарада невядомага паходжання. Яшчэ 2 беспілотнікі ўпалі на поўначы і ў цэнтры краіны. А адзін дрон даляцеў да вёскі Мнішкаў у Лодскім ваяводстве за 300 кіламетраў ад усходняй мяжы. Новы ў найгоршым значэнні гэтага слова кірунак, з якога дроны ўляцелі. Упершыню з часоў гэтай вайны не з Украіны, як эфект памылак і дэзарыентацыі дронаў ці малых расійскіх правакацыяў у мінімальным маштабе. Значная частка гэтых дронаў прыляцела ў Польшу беспасярэдне з Беларусі. З новага і тое, што ў краіне НАТО ўпершыню збілі расійскія дроны. Dowódca operacyjny podjął decyzję. Аперацыйны камандзір пастанавіў ужыць сродкі НАТО, ужыць зброю, мела месца збіццё беспілотных паветраных апаратаў. У аперацыі для ліквідацыі небяспекі бралі ўдзел хаўруснікі з альянсу, у прыватнасці галандцы, італьянцы і немцы. Увага! У звязку з аперацыяй нейтралізацыі аб'ектаў, якія парушылі мяжы Польшчы, інфармуй службы пра дроны альбо месца іх падзення. Не набліжайся да іх. Такую СМС-ку ад урадавага цэнтру бяспекі сёння атрымалі жыхары Варшавы, у тым ліку і я. Улады заклікаюць чытаць афіцыйныя паведамленні. Гэта асабліва важна падчас атак, бо непрыяцель можа распаўсюджваць дэзінфармацыю. Тым часам НАТО на просьбу Польшчы ўжо задзеяла 4-ы артыкул Паўночна-Атлантычнага пакту. Бакі будуць супольна кансультавацца столькі разоў, колькі паводле аднаго з іх будуць пад пагрозаю тэрытарыяльная цэласнасць, палітычная незалежнасць альбо бяспека любога з бакоў. Сёння трэба дакладна і выразна сказаць усяму заходняму свету, усім нашым хаўруснікам. 4-ы артыкул – гэта толькі ўступ да паглыбленай супрацы для бяспекі нашага неба і нашай мяжы, якая ёсць мяжою НАТО. Будзем чакаць падчас кансультацыі ў межах 4-го артыкулу і палітычных кансультацыяў значна большага падтрымання. Гэта не вайна выключна украінцаў. Гэта не наша вайна. Гэта вайна, якую Расія аб'явіла ўсяму вольнаму свету. Мы жывём у неспакойны час, калі вядзецца вайна і супраць Украіны, і супраць Польшчы, і супраць усіх польскіх хаўруснікаў з НАТО. МЗС Польшчы выклікала расійскага паверанага ў справах і ўручыла ноту пратэсту. У сваю чаргу міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі зазначыў: Тое, што яны прыляцелі з Беларусі, гэта дадатковы чыннік, каб меркаваць, што гэта была запланаваная акцыя. Кіраўнік польскага МЗС дадаў, што Расія мусіць зразумець, цытата, «спроба адбудаваць апошнюю еўрапейскую імперыю не мае шансаў на поспех». Вітаў Ціўчык, Белсат. Вось што пра начныя падзеі кажуць жыхары вёскі Чэснікі Люблінскага ваяводства, ля якой раніцай выявілі пашкоджаны беспілотнік. Чуваць было гукі гэтага ўсяго. І як самалёт ляцеў, нават гучна ляцеў. Але а 4-й ночы што можна ўбачыць? Туман, цёмна. Чуў, як бамбавальнікі ляталі, як выбухнула, аж сабакі пачалі брахаць, мурашкі па скуры.
На інцыдэнт з парушэннем польскай паветранай прасторы адрэагавала і Міністэрства абароны Беларусі. Як сцвярджае начальнік генеральнага штабу Павел Муравейка, беларускія сілы збівалі беспілотнік над сваёй тэрыторыяй і інфармавалі польскія і літоўскія бакі пра небяспеку. Это позволило польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв в воздух свои дежурные силы. Справедливости ради стоит отметить, что польская сторона также информировала белорусские дежурные боевые расчеты о приближении к границе Республики Беларусь неопознанных летательных аппаратов с территории Украины. Гэтую заяву беларускага вайсковага ведомства пацвярджае польскі бок. Са словаў прэс-сакратара аператыўнага камандавання ўзброеных сілаў Польшчы Яцека Гарышэўскага, такі абмен інфармацыяй з Украінай і Беларусю не ёсць нечым выключным. Я не хотел бы обвастрать ситуации, вызначаючы, якія дзеянні носяць прапагандысцкі характар, а якія не. Могу запэўніць, што інфармацыя з беларускага боку, з украінскага боку, з НАТО высылаецца кожны раз, калі ёсць такая неабходнасць. Таму пацвярджаю, увесь час мы абменьваліся інфармацыяй з суседнімі краінамі. Наўмыснае пранікненне дронаў у паветраную прастору Польшчы, але не агрэсія. Гэтых агенцтву Reuters інцыдэнт з расійскімі беспілотнікамі пракаментавала крыніца ў паўночна-атлантычным альянсе. Як яшчэ рэагавалі на маштабнае парушэнне польскай паветранай прасторы на захадзе і як выпадак паўплывае на сітуацыю ў рэгіёне? Ян Федарович. Паўночна-атлантычная рада раніцаю сабралася для разгляду інцыдэнту згодна з артыкулам 4 Вашынгтонскай дамовы. Генеральны сакратар НАТО Марк Руте пацвердзіў, што расійскія беспілотнікі ўначы парушылі паветраную прастору Польшчы. Поўная ацэнка яшчэ працягваецца, але вядома, наўмысна гэта было ці не, гэта абсалютна безразважна і небяспечна. І Пуціну я хачу перадаць выразнае пасланне. Спыні вайну ва ўкраіне. Спыні эскалацыю вайны супраць нявінных мірных жыхароў і цывільнай інфраструктуры. Перастань парушаць паветраную прастору саюзнікаў і ведай, што мы гатовыя, мы пільныя і будзем абараняць кожную цалю тэрыторыі НАТО. Поўную салідарнасць з Польшчаю выказала і старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен. Пасля інцыдэнту яна настойліва запатрабавала ўзмацніць ціск на Расею. Пасланне Пуціна зразумела, і наш адказ таксама павінен быць зразумелым. Нам трэба больш ціснуць на Расею, каб яна села за стол перамоваў. Нам трэба больш санкцыяў. Цяпер мы працуем над 19-м пакетам у каардынацыі з партнёрамі. Асаблівую ўвагу надаём паскоранай адмове ад расійскіх выкапнёвых энергарэсурсаў. Мы разглядаем пытанне ценявога флоту і трэціх краінаў. Стварыць супольную еўрапейска-украінскую сістэму супрацьпаветранай абароны заклікаў Уладзімір Зеленскі. Украина готовая до поширения нашей супрацы с партнерами для надзейной обороны неба. Каб не только информование ці обмен выведными звестками, але и реальное супольные дзеянні у небе гарантовали бяспеку суседзяў. Россия павінная адчуць, што еўрапейцы умеюць абараняцца. А вось расійскі бок спачатку намагаўся устрымацца ад каментароў наконт інцыдэнту з залётам дронаў у паветраную прастору Польшчы. Руководство ЕС и НАТО ежедневно обвиняют Россию в провокации. Чаще всего даже не пытаясь представить хоть какую-то аргументацию. Пазней Міністэрства абароны Расіі запэўніла, што ўначы наносілі масаваны ўдар высокадакладнаю зброяй па вайсковых аб'ектах. Маўляў, мэтай атакаваць тэрыторыю Польшчы перад імі не стаяла і прапанавалі польскаму міністэрству абароны правесці кансультацыі. У сваю чаргу, адзін з галоўных міжнародных партнёраў Расіі, Пекін, заклікаў бакі не дапусціць пашырэння канфлікту. Мы заклікаем усе зацікаўленыя бакі прытрымлівацца трох прынцыпаў: перадухіленне распаўсюду канфлікту, пазбяганне эскалацыі баявых дзеянняў і ўстрыманне ад нагнятання напружанасці. Гэта дапаможа дээскалаваць сітуацыю і стварыць умовы, якія спрыяюць палітычнаму урэгуляванню. Што датычыць Дональда Трампа, то ён на момант рыхтавання матэрыялу ў эфір унікнуў адказу на пытанне пра расійскія БПЛА ў паветранай прасторы Польшчы. Ян Федарович, Белсат. Акурат перад выданнем аб'ектыву Дональд Трамп усё ж адрэагаваў на ўварванне расійскіх дронаў на тэрыторыю Польшчы ў сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social.
Што там з парушэннем паветранай прасторы Польшчы расійскімі дронамі? Пачалося. Выказалася ў справе залёту праз Беларусь расійскіх дронаў у Польшчу і кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская. Парушэнне паветранай прасторы Польшчы расійскімі беспілотнікамі – гэта не выпадковасць, а наўмысная эскалацыя. Путін і Лукашенко ставяць пад пагрозу Польшчу і ўвесь еўразвяз. Гэта адказ Расіі на мірныя намаганні, больш тэрору, больш правакацыяў. Еўропа мусіць адказаць адзінствам і сілай, каб спыніць гэтую агрэсію.